Добры дзень, паважаныя чытачы. Сёння я хачу паказаць вам цікавую і змястоўную кнігу, якая выйшла ў мінулым годзе ў выдавецтве ў Гродна. Гэтая кніга называецца «Доўгія вёрсты вайны». Яна шмат працы забрала ў многіх нашых бераставічан. Над ёй працавалі мясцовыя журналісты, работнікі аддзела ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі, работнікі раённай бібліятэкі, работнікі мясцовага музея і все многія іншыя, якія добраахвотна дапамагалі нам у зборы матэрыялаў. Так аб чым жа гэтая кніга? Ну, я думаю, вы зразумелі самі. Гэта кніга аб вайне. Гэтай кнізе аж 8 раздзелаў. Я пра некаторыя больш важнейшыя раздзелы і хачу вам сказаць. Першы раздзел пачынаецца і называецца так: «Гарачы чэрвень 41 і шматкроп'е». Сапраўды, чэрвень 41 на Бераставіччыне быў гарачы. Таму што першыя бамбардзіроўкі, якія пачаліся на тэрыторыі Беларусі, гэта Брэст, Гродна і тая ж самая Бераставіца. Чаму? Таму што кватарскі аэрадром быў у Кватарах, ёсць у нас чыгуначная станцыя Бераставіца, в 4:20, 4:30 туды пасыпаліся варожыя бомбы. Так вось, пра гэты гарачы чэрвень 41 года і ідзе гутарка ў першым раздзеле нашай кнігі. Другі раздзел кнігі ўжо называецца «У змрочныя дні акупацыі». Цяжкія это былі дні, тыдні, месяцы і гады. Пачалася акупацыя ў чэрвені 41, закончылася ў ліпені 44. Многа загінула людзей у час акупацыі. Многія былі вывезены ў Германію, не вярнуліся. Многія згарэлі ў пажарышчы вайны. Многія вёскі палілі жыхары не толькі на Беларусі, але і нашай Брэставіччыне. Стала сястрой, трагічнай сястрой Хатыні вёска Верхаўляны ў Алешчыцкім сельсавеце. Яна была спалена дотла. Всё гэта можна прачытаць у другім раздзеле. У трэцім раздзеле «Бераставіччына змагаецца», так называецца ён. Тут гутарка ідзе аб партызанскім руху на Бераставіччыне, аб подвігу Вольгі Соломавай і другіх партызан, якія дзейнічалі на Бераставіччыне ў часы нямецкай акупацыі. «Вызваленне Бераставіччыны», так называецца чарговы раздзел. Тут ідзе гутарка аб тым, якія баі разгараліся на Бераставіччыне і асабліва на берагах ракі Свіслач. І таксама аб камандзіру, генералу Церонці Нестеровичу Цітаішвілі, які загінуў у Малой Бераставіцы пры вызваленні Бераставіччыны. У раздзеле «Доўгія вёрсты фронтавых дарог» запісаны ўспаміны 145 фронтавікоў, 150 партызанаў і многіх іншых яшчэ ўдзельнікаў Вялікай Айчыннай вайны. Гэта таксама варта прачытаць, і трэба сказаць, што збіралі мы матэрыялы, пачынаючы з запісаў 1945 года і канчаючы 2019 годам. Лісты з фронту, гэта пісьмы з фронту нашых землякоў. «І ў тыле гартавалася перамога». Гэта аб тым, як працавалі ў тыле в час Вялікай Айчыннай вайны і нават на нашай Бераставіччыне, калі вайна ўжо пайшла далей за межы Бераставіччыны, была ў Германіі, у Польшы, а тут патрэбна было расціць хлеб, таксама карміць салдат і гэтак далей, і лячыць салдат. Ну і апошні раздзел — гэта «И помнит мир спасенный». Гэта аб помніках, якія стаяць на Бераставіччыне у памяць загінуўшых усіх нашых землякоў, і не толькі землякоў, але і тых салдат, якія ваявалі за вызваленне Бераставіччыны, якія вызвалілі Бераставіччыну і загінулі і пахаваны тут. Поэтому вы можете тут цікава пачытаць і ўспаміны родзічаў загінуўшых, якія прыязджаюць на магілы да сваіх родных і якіх мы сустракаем і заўсёды з гонарам суправаджаем па Бераставіцы. Адным словам, думаецца, будзе кніжка цікава і для. Тых, хто старэйшы ўзрост мае, і малодшага, і сярэдняга ўзросту. Добрага вам чытання, калі што, пішыце, званіце в раённую бібліятэку свае заўвагі, пажаданні і прапановы. Бывайце здаровы. Каменціраваў рэдактар складальнік кнігі, супрацоўнік музея Вавёркі Вялікай Бреславіцы Пацэнка Мікалай Іванавіч. Всего доброго.